Вітаю вас! У эфіры «Беларусь-3» навіны культуры на календары 5 чэрвеня. І сёння спаўняецца 75 год акцёру, педагогу, заслужанаму дзеячу мастацтва Рэспублікі Беларусь Валерыю Анісенку. Інтэрв'ю з юбілярам глядзіце крыху пазней у нашай праграме. А зараз наведаем музычна-паэтычны вечар радкамі Пушкіна ўслаўлена. Як мае быць, спужаемся падчас містычнага дэтэктыву «Рейвенскрофт» ад тэатральнага праекта 3Т фармат, а таксама падрыхтуемся да прэм'еры Магілёўскага абласнога драматычнага тэатра. Заўтра, у дзень нараджэння рускага паэта Александра Пушкіна, ў малой зале імя Рыгора Шырмы Белдзяржфілармоніі адбудзецца музычна-паэтычны вечар радкамі Пушкіна ўслаўлена, у якім прагучыць вакальная і інструментальная музыка кампазітараў 19-20 стагоддзяў, выканаўцы, лаўрэаты і дыпламанты міжнародных і нацыянальных конкурсаў, салісты Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Беларусьфільм прэзентаваў афіцыйны трэйлер кінастужкі «Купала». Аўтарская каманда ўжо прыступіла к постпрадакшну карціны пра жыццё народнага паэта. Усе падрабязнасці аб планах на фільм у яго стваральнікаў высвятляла наша карэспандэнт Дар'я Валкавец. Афіцыйны трэйлер кінастужкі пра жыццё і творчасць Купалы прадставілі гледачам. Для каманды стваральнікаў фільма падзея хвалюючая. Выхада кінастужкі ў свет уся краіна чакае з самага пачатку здымачнага працэса. Режиссер Владимир Янковский из знаменитой династии Янковских снимает особенное кино, потому что мы все понимаем, что мы не имеем права на ошибку в этом кино. И хочется, чтобы это было действительно большое, достойное кино, которое будет достойно представлять нашу страну не только здесь, в ближайшем зарубежье, но далеко за рубежом. Это имидж нашей страны, для нашей культуры, для нашего народа, для нашего языка. Фигура Яна Купалы, и мы про него рассказываем, его жизнь, и через его жизнь представляем, наверное, как-то и нас самих. Рабочую назву карціны «Пакуль будзе неба» замянілі на больш лаканічную і зразумелую – «Купала». Нагадаем, ролю паэта-песняра ў кінастужцы выконвае літоўскі акцёр Мікалай Шастак. На экране, зразумела, з'явяцца і беларускія акцёры. У масавых сцэнах сярод персанажаў можна заўважыць нават самога рэжысёра Владзіміра Янкоўскага трапіў у кадр і дырэктар Беларусьфільма Владзімир Карачэўскі. Янковский через некоторое время, когда уже наступило время, он настоял: Владимир Михайлович, хочу, чтобы вы тоже побывали у меня в кадре. Я сказал: хорошо, это будет мой вклад. Я побуду, сыграю эпизодическую роль безвозмездно. И вместе с тем Владимир Янковский пошел на такой интересный шаг. Он пригласил деятелей культуры, искусства разных, которые работают в разных направлениях, посняться в этом фильме. Поэтому вы можете увидеть там и Владимира Цеслера, Андрея Курейчика в этом фильме и ряд других известных персон. Здымкі кінастужкі «Купала» афіцыйна завершаны. Надышоў этап монтажа. Па папярэднім дадзеным хранаметраж фільма перавысіць 2 гадзіны. Кінастужка будзе прадстаўлена на шэрагу міжнародных фестываляў. Афіцыйны трэйлер ужо пераведзены на 4 мовы – руская, беларуская, англійская і кітайская. У шырокі пракат карціна выйдзе толькі ў 2020 годзе, але трэйлер хутка з'явіцца на прасторах інтэрнэта. У бягучым месяцы рэжысёр Міхаіл Лашыцкі і акцёры Магілёўскага абласнога драматычнага тэатра прадставяць прэм'еру фантастычнай казкі «Іншапланецёнак» па п'есе Яўгена Тышчука. Гэта сучасны завадны аповед для дзяцей і дарослых пра прыгоды іншапланецёнка і яго сяброў. Спектакль суправаджае музыка індзі-рок гурта «Ілі-Ілі». 7 і 8 чэрвеня стартуе нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі «Маладзечна-2019». Увесь горад на дні свята ператворыцца ў сапраўдную канцэртную пляцоўку і месца для народных гулянняў. Акрамя галоўных фестывальных падзей пройдуць гала-канцэрт лаўрэатаў 7-га адкрытага конкурсу юных выканаўцаў эстраднай песні «Маладзічок-2019» і арт-фестываль «Лянок» у амфітэатры. Здымачная група навін культуры будзе асвятляць значныя мерапрыемствы фестывалю. Усе самыя цікавыя падрабязнасці толькі ў нашай праграме. Да таго ж, Белтэлерадыёкампанія будзе здымаць 2 галоўныя канцэрты фестывалю – «Песні вайны» і «Зорны карагод». Глядзіце іх у эфіры «Беларусь-3» у суботу і нядзелю. Заўтра ўпершыню на беларускай сцэне тэатральны праект 3Т фармат прадстаўляе містычны дэтэктыў «Рейвенскрофт» па п'есе амерыканскага драматурга Донна Нігра.
У спектаклі выкарыстаны элементы светлавога 3D-мапінг-шоу і неверагодная загадкавая атмасфера, створаная мастаком-пастаноўшчыкам Валянцінай Праўдзінай і мастаком па святле Віктарам Салаўёвым, яшчэ больш паглыбляюць у містычную дэтэктыўную гісторыю. У спектаклі задзейнічаны вядучыя актрысы тэатра студыі кінаакцёра Вера Палякова, Алеся Пухавая, Алена Кірынёк, а таксама Наталя Халадовіч і Карына Рыбак. Літаратурна-музычную кампазіцыю «Завея» прадставяць заўтра на сцэне Брэсцкага акадэмічнага тэатра драмы. Аповесць Пушкіна прачытае народны артыст Расіі Яўген Князеў пад аркестравую сюіту кампазітара Георгія Свірыдава, якую выканае сімфанічны аркестр тэатра пад кіраўніцтвам Аляксандра Сасноўскага. Госць чарговага выпуску праграмы «Камертон» народная артыстка Беларусі Тацяна Мархель. Колькі сакрэтаў тоіць гэта прастадушная на першы погляд актрыса. Даведаемся заўтра ў 19:35 на Беларусь-3. И мне шипела, муж кажет: Таня, иди, там артисток усих, значит, пробуют на роль, иди. Я говорю: ты ж дети тут, я посяжу с детьми, иди. Но я пришла, говорили, тогда я говорю: а можно я ему поспеваю? И я запела песню ему. 7 і 9 чэрвеня на сцэне Брэсцкага абласнога тэатра «Лялек» пакажуць рамантычную казку «Русалачка» паводле казкі Ганса Хрысціяна Андерсена. Каб знайсці сваю любоў, русалачка адмаўляецца стаць царыцай халоднага дна і ідзе супраць волі сваёй маці. Спектакль удзельнічаў у 5-м беларускім міжнародным фестывалі тэатраў «Лялек». З 23 па 25 чэрвеня Вялікі тэатр Беларусі запрашае прыхільнікаў класічнага музычнага мастацтва ў старадаўні Нясвіж. У летняй рэзідэнцыі легендарных радзівілаў пройдзе адзін з самых папулярных і маштабных праектаў тэатра «Вечары Вялікага тэатра» ў замку Радзівілаў. Музычны праект за сваю 7гадовую гісторыю стаў тэатральным брэндам і адным з сімвалаў музычнага фестывальнага руху. Па традыцыі спектаклі і канцэрты будуць праходзіць на некалькіх сцэнічных пляцоўках ва ўнутраным двары і тэатральнай зале замка, у гарадской ратушы, а таксама ў сценах аднаго з найпрыгажэйшых барочных касцёлаў Еўропы – касцёле Божага цела. У кастрычніку 2019 года гурту «Акіян Эльзы» споўніцца 25 гадоў. За гэты час музыкі выпусцілі 9 паўнафарматных альбомаў, выступілі з канцэртамі амаль ва ўсіх краінах і сталі адным з самых вядомых калектываў Украіны ў свеце. Пасля перапынку ў гастрольнай і творчай дзейнасці ў верасні яны дадуць канцэрт у Мінску. Заўтра на сцэне маладзёжнага тэатра эстрады адбудзецца творчы вечар адзінай у Беларусі выканаўцы індыйскіх песень Святланы Агарвал «Па дарозе ў Балівуд». Імя спявачкі ўнесена ў сусветную кнігу рэкордаў Лондона ў намінацыі «Выдатныя сусветныя выканаўцы» за ўклад у развіццё культурных стасункаў Беларусі і Індыі. У канцэрце бяруць удзел Александр Саладуха, Надзея Мікуліч, Чыскуя Балян, Алексей Хлястоў, Саша Нэм, Агенеш і іншыя. Працягваецца кампанія па зборы сродкаў на арганізацыю выставы «Эмі Уайнхаус. Сямейны партрэт», прысвечанай жыццю культавай спявачкі. Калі праект завершыцца паспяхова, то Мінск стане адзіным горадам СНД, дзе будзе прадстаўлена гэтая легендарная экспазіцыя Яўрэйскага музея Лондона. У канцэртнай зале «Верхні горад» заўтра вас чакае выступ гурта «Аура» Юліі Быкавай і Яўгена Алейніка. У канцэртнай праграме «Чаравала» у суправаджэнні лепшых беларускіх музыкантаў прагучаць любімыя многімі хіты «Куточак Беларусі», «Крыніцы», «Затрымай мяне» і іншыя. А зараз прыспеў час звярнуцца да цікавых навінаў замежжа. Італьянскія навукоўцы хочуць зрабіць тое, што некаторыя называюць немагчымым. З дапамогай ДНК-тэстаў праверыць валасы, якія, як сцвярджаецца, належалі Леанарда да Вінчы. Яны хочуць параўнаць вынікі аналізаў з ДНК магчымых нашчадкаў сям'і да Вінчы. Гэтае пасма валасоў, як абвяшчае прыкладзены да яе дакумент, належала Леанарда да Вінчы. Адзін з італьянскіх музеяў плануе правесці ДНК-аналіз, каб гэта пацвердзіць альбо абвергнуць. Калі валасы прывезлі, мы назвалі гэта рэліквіяй. Але таксама сфокусаваліся на картцы, якая прыкладалася да іх. На ёй на французскай мове напісана «Валасы Леонардо да Вінчы», датуецца 1863 годам. Leonardo da Vinci.
вялікі мастак рэнесансу, памёр 500 гадоў таму. Яго пахавалі ў французскім замку ў Кло-Люсі ў вобласці Турэнь. Падчас рэвалюцыі 1789 года замак моцна пацярпеў. Разбурылі многія магілы, уключаючы і Леанарда. Праз амаль 75 гадоў усе парэшткі зноў ідэнтыфікавалі. Але ці правільна, да гэтага часу невядома. Навукоўцы збіраюцца параўнаць вынікі аналізу валасоў з тэстамі ДНК, якія правялі для, як мяркуецца, нашчадкаў сям'і да Вінчы. Іх знайшлі ў 2016 годзе, прааналізаваўшы генеалагічныя запісы. Зрэшты, шматлікія навукоўцы называюць задачу ідэнтыфікацыі немагчымай. У Леанарда не было дзяцей. Гэта значыць, аналіз трэба праводзіць сярод прамых нашчадкаў па матчынай альбо бацькоўскай лініі, якая павінна быць непарыўнай. Пры гэтым імя маці майстра невядома, а шанец прасачыць 500 гадоў бацькоўскай лініі задача амаль невыканальная. Аднак італьянскія навукоўцы гатовыя прыняць выклік. Рок-гурт без білета 8 чэрвеня дасць бясплатны канцэрт у барысаўскім парку Горкага. Кажуць, у снежні 2019 года калектыў дасць завяршальны канцэрт і спыніць сваё існаванне. А пакуль што ў прыхільнікаў яшчэ ёсць магчымасць паспяваць самым законным безбілетнікам. Спектакль «Шыкоўнае вяселле» пастаўлены па адной з самых смешных сучасных п'ес у жанры камедыйнага фарсу. Гэта тыповая камедыя палажэнняў жыцця маладых людзей. Калі хлапечнік прайшоў на поўную катушку, зусім не значыць, што на наступны дзень будзе вяселле. Тым больш, калі жаніх прачынаецца напярэдадні ў адным ложку з незнаёмкай. Што далей? Высвятляць, хто вінаваты і што рабіць, часу няма. Калі вы хочаце стаць ганаровым сведкам вясельнага перапалоху, наведайце Гродзенскі абласны драматычны тэатр заўтра ўвечары. Як мы казалі раней, сёння спаўняецца 75 год заслужанаму дзеячу мастацтва Рэспублікі Беларусь Валерыю Анісенку. Мы сустрэліся з юбілярам напярэдадні не толькі каб павіншаваць, але і каб даведацца, калі ён адпачывае і ці адпачывае ўвогуле. Валерый Данілавіч, тэлеканал «Беларусь-3» вас вітае і віншуе з юбілеем. І, наколькі мне вядома, усе творчыя вечары, юбілейныя вечары, вы выступаеце на іх і ў якасці рэжысёра, і ў якасці выканаўцы. На гэты раз штосьці зменіцца? Я буду и режиссер, и выконавец. Я вырашыў, што ніякіх торжественных речей не будет, потому что ў маім узросце, калі ты ўжо нічога себе не уяўляеш, и твои маршчыны ни об чем не говорят, это уже не заменить, что про тебя не казали. Я почитаю урывок со спектакля, для меня знакового, моноспектакль «Дирижер», присвячен Мише Кацу. Прочитаю 3 верши. Один из них я читал в театральном институте на дипломе. Потом «Желание славы» Пушкина и «Мова» Короткевич. И 4 романсы. Все. А якое месца ў вашым жыцці займае музыка? Конечно, великое. Хотя я не ведаю нот. Хотя я сдавал неколи профессору Осколку у консерваторию экзамены, и он меня принял. Я не застаўся. Я много глупстваў нарабіў у жыцці, конечно. Но музыка, она вельмі много вызначае у творчай асобе, у лёсе. Любіш ты, не любіш, но калі ты ее не чуеш, ты нічога не зробіш у сваёй прафесіі. На творчым вечары будзе прэзентавана кніга не ўтаймоўны, але ж можна пачынаць і супакойвацца. Справа ў тым, што апошнім часам на працягу 1 месяца мне былі 2 сур'ёзныя званочкі. І разумныя людзі кажуць, які табе юбілей? Ты што? Я говорю, што, збірацца ўжо? Я говорю, нет. Я оставаўся в адзіноце, был час подумать, успомнить, помолчать. И открываются такие горизонты, и там так цікаво, так много неспознанного, и такие сенсы приходят. Так что я на 75-м годзе яшчэ открываю для себе нешта. Я часто вас бачу на спектаклях сучаснай драматургіі, ваше сённяшняе стаўленне да яе. Цуд. Я быў Лёвы Токаў, и некалі Владимир Петрович Крылатко пришел и кажа, заберите под свое крыло центр драматургии. И то, что сегодня расцвет белорусской драматургии молодой, и то, что гучыць, и краіна гучыць у гэтым сэнсе, я дачынення не меў да гэтага. А момант выгарання ёсць? Ёсць. Выгаранне не в ідэях, не в жаданні. Энергию твою выграбаюць, пускают на распыл. Потому что по высоким
рускім рахунку. Сапраўдны рэжысёр, вся яго энергія перадаецца артыстам, ён матрицу накладвае сваю. Мы уже про себе ставим, играем, это все про себя любимых. Просто сароимся говорить про это. На фотаздымкі з гэтай вокладкі на першым плане ўсё ж не твар, а рукі. Я люблю твары пожилых людей и руки. Поглядите на них. Это же не холеные, это все житье от беломашинки. Але у вас рукі не творчага чалавека. Я селянин, я могу стать теперь за плуг и точно пройти борозду свою. А творчасць і сельская гаспадарка сумяшчаюцца? Абсолютно. Мне допомагаешь и тому, что был паспяховым директором, пробачьте, 15 годов. И РТБД, и Витебский театр. А с моим РТБД мы пол Европы проехали спектаклями. Але ж не заўжды гэта выклікае станоўчыя водклікі. Я і обижаўся, і плакаў. А потым, калі ты хочаш нешта рабіць, надо рабіць. І потым ты уже привыкаешь. Моя б воля, я б абавязкова увёў бы для подлеткаў на вучэбны год, каб прыходзіў чалавек, нешта зрабіўшы, і гаварыў пра тое, што з марай, з мэтай абавязкова будзе кляўза, данос, шлях просто не бывае гладкі. Наступны этап, да якога марыце дайсці? Адкрываюцца пластакі жыццёвыя, якія я не ведаю. І ў жыцці адкрываю нейкія новыя тэмбры. Вот это цікава. Дзякуй, мы яшчэ раз віншуем вас з юбілеем, моцнага здароўя і творчага натхнення. Гэта ўсё, што мы меліся вам расказаць. Глядзіце навіны культуры і заставайцеся на Беларусь 3. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!